Тым слухачам Еўрарадыё, мы ў жывым эфіры, і зараз мы будзем абмяркоўваць вулічныя акцыі беларускай апазіцыі і тое, як зрабіць іх больш наведвальнымі, больш цікавымі і больш уплывовымі, каб яны больш уплывалі на тую рэчаіснасць, у якой мы зараз жывем. Не буду хаваць, што нагода для гэтай размовы з'явілася учора. Учора прадстаўнікі беларускай апазіцыі збіраліся разам, каб дамовіцца, як разам супрацьстаяць інтэграцыі Беларусі і Расіі, і Павел Севярынец, адзін з лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі, сказаў фразу, якую апошнім часам не запосціў толькі ленівы ў свае сацыяльныя сеткі. Гучала яна так: Вячаслаў Сіўчык, 30 гадоў арганізоўвае акцыі пратэсту, вам, напэўна, гадоў столькі няма. Па правую руку ад мяне зараз Вячаслаў Сіўчык. Прывітанне, Вячаслаў. Добрый дзень. А па левую руку моладзевая актывістка Вераніка Яновіч, у бок якой і была, уласна кажучы, сказаная гэта фраза. Прывітанне, Вераніка. Прывітанне. Першае пытанне, Вераніка, я хацеў бы задаць вам, бо мы са спадаром Сіўчыкам ужо разышліся ў трактоўкі тых падзеяў, якія адбываліся учора. У тым рэпартажы, з якога ўзятая гэтая фраза, было сказана, што вы пачулі яе ў адказ на спробы заклікаць усіх да адзінства. Што ж усё-такі адбывалася там? Што было нагодай для таго, каб Павел Севярынец зрабіў вам такую эйджысцкую заўвагу? Так, ну, атрымалася так, што мы, па-першае, хацела б казаць, што я, не проста моладзевая актывістка, я з беларускіх маладых зялёных, гэта моладзевае крыло партыі зялёныя, так што, гэта таксама было зразумела. Маладыя зялёныя, адразу уяўляю весну, парасткі першыя, прабачце, так, добра. Вось, але мы сябруем з моладзевым блокам, вось, і мы прыйшлі са сваімі прапановамі, таму што, размова ішла пра тое, што апазіцыйныя сілы Беларусі будуць неяк дамаўляцца аб тым, як мы будзем рабіць гэтыя акцыі больш прадуктыўнымі, каб больш людзей змаглі на іх прыйсці. І мы выдвінулі некаторыя прапановы, на якія, мякка кажучы, проста, нас выслухалі, але рэакцыі ніякай не адбылося. І калі, пачаліся зноў ісці гэтыя ж думкі пра тое, што пра нянавісць да расійскага народу, да грамадзян Расіі, што нельга так рабіць, таму што не ўсе людзі ў Беларусі, большая частка людзей не падзяляе гэтых поглядаў, напрыклад, таму што, самі грамадзяне Расіі нам, нічога не зрабілі. Вось, і я звярнулася да таго, што давайце ўсё ж такі мы прыйшлі дамаўляцца, а калі ідзе размова пра дамову, то, павінны, то есть мы прапанавалі, давайце абмяркуем і давайце, прымем нейкае рашэнне, таму што, вось, паважаны спадар мне адказаў пра то... Не, я не пра гэта. Ось, з думкі трошачкі збілася. Пра тое, што, ён все роўна будзе паказваць сваю пазіцыю так, як ён ліча трэба ее паказваць. І, то есть, атрымліваецца, што, які сэнс спрабаваць дамаўляцца, калі людзі ўсё роўна, то есть, калі выдвігаецца нейкая прапанова, і людзі кажуць пра тое, што мы ўсё роўна будзем рабіць па-інакшаму, і, чым сэнс? Вось. Давайте таксама пачнем спачатку. Выступаючы на мітынгу, в самом канцы агучыў 3 месседжы, чаму гэтая сустрэча і была. Першы я заклікал 8 снежня людзей прыходзіць 20-18 гадзіне, цягнуць сваіх знаёмых, сяброў, быць актыўнымі сацыяльнымі сеткамі. Другое был зварот на праски да апазіцыі, каб яна далучылась да народа, тому што 8 не было. Каб все-таки не отрывались от народа, а 20-го были 18 гадзін на плошчы Кастрычніцкай. І третье, каб люди верили в Беларусь. Вы маеце на ўвазе шматлікіх прадстаўнікоў апазіцыі, якія не прысутнічалі 7 і 8 на вызове? Размова ідзе пра 8, там мало хто прысутнічаў. Калі вы бачылі, людзей было вельмі шмат. Я звяртаю увагу, што асноўная маса была моладзь. Спачатку все было вельмі добра на сходзе, тому што был зварот депутатаў незалежнасці, который цалкам падтрымаў акцыю 20 кастрычніка, 20 снежня, прабачце, аговорился так. Пасля пачались выступы, там, бо кожны выказывал свою позицию, так,
На жаль, было только одно голосование. По великому рахунку было принято на сходе только одно решение. Это о проведении 20-18 године схода. 2 человека было супраць, коли не помиляюсь, как раз 2 человека. 10 человек было супраць. 2 человека было супраць, 2 стрымалася. 10 стрымалася, все, прабачце, я... Нет, 2 человека Два было супраць, супраць, 10. 2 стрымалася, наколькі я памятаю. Потому что, здаецца, я матшколу закончил. Может, я помыляюсь уже всюду. Так? Які традыцыйныя разыходжанні пры галасаванні Нет, ў Беларусі мне здаецца, якраз адбываюцца. Але мне только- здаецца, што это не прынцыпова. Нет, Тогда. да, лишь мне здаецца, только молодёвый блок как раз и голосовал супраць. Ну, тут я могу помылиться, бо я не бачил. Вот. Мне все-таки здаецца, что гучала 2 раза лічба 2. Вот. Но, зноў-таки, не сутнасць, абсолютная большасць так, голосовала за. Вот. Это было адзінае голосование. Все остальное, в принципе, это были некие пожидания. В тым ліку у нас весь час, ну, прабачце, так, на вялікі жаль, сапраўды, уже давно зацягнулась та хвароба, которая называется лукашизм. Вось. І сапраўды нічога ў беларускага народа няма паўплываць, як на сітуацыю, это вулічная акцыя, асабліва в той сітуацыі, калі у нас есть краіна-агрэсар, Россия. Вот, бо гэтыя дорожныя карты, я казала это на мітинге, они может принести беларусам некалькі мільёнаў жыццяў просто убрать. Потому что ситуация жахлівая. И калі пачынаюцца размовы про ту же бедную девочку, которая вынесла, понимаете, в этой ситуации, калі с Беларусью может быть страшные речи, такой вот, понимаете, плакат «Россия дерьмо, что мы это будем робіць», это просто маразм. Чаму? Потому что я не разумею, чаму прадстаўнікі моладзі, которые приходят, так, яны лічаць, что яны могуць ставить какие-то умовы не только политикам. Ну ладно, политикам можно, там, ради бога, много что зроблено, много что будет зроблено, так? А чым вот эта девчинка, которая, мне здаецца, нават маладзей Веронікі, так, перед таким запалом, я так думаю, да, перед таким запалом, она сама написала гэты плакат. Я ее не ведаю асабіста, так. Вось. Но человек же мает право. Больше того, я их сказал кому-то из представников молодого блока, так, коли у вас что-то не так, возьмите, напишите, что Россия не дерьмо, и прийти, побачите, что люди скажут. Прабачце, калі ласка, можна я за ўвагу зараз зраблю? Калі шла гэтая прапанова, яна шла не для таго, каб зрабіць нейкую цэнзуру для людзей, якія прыходзяць на акцыі. Гэта прапанова тычылася таго, каб партыі, тыя, хто ўключаецца, аб'ядноўваюць сілы, да? Каб яны самі не выкарыстоўвалі гэтую ненавісць. Размова шла, мы не можам цэнзурыць людзей. Но, Вероніка, у меня простое пытанне, пробачьте. Россия агрессор ці не? Слухайте, ну давайте, это же так само... простое пытанне політычнае. Ну, типа, Россия, а кто Россия? Ну, кого мы, типа... Вы пришли на сустрэчу прадстаўнікоў палітычных партий и рухов. К тому же вы представляете свою партию, которая вельмі сур'ёзная, это таксама один из наших партнеров руха солидарности разом традыцыйнай. Партия зеленых. Пытанне абсолютно палітычнае. Россия агрессор ці не? Я б казала, что палітыка, якую вядзе Россия, яна агрэсіўная, но абагульняць, что Россия вядзе Так вот, агрессор. те люди, которые еще имеют мужность выходить на площадь Кастрычніцкого, на 99% упэўнены, что Россия агрессор, Россия империя, и они выносят натурально антиимперские лозунги, они имеют на это право. А ваша асабістая думка, может быть, асабістая думка, ради бога. Слухайте, ну гэта, прабачце, но гэта не моя асабістая думка, гэта, ну, наша пазіцыя дакладна, таксама, гэта пазіцыя моладзевага блоку і іншых прадстаўнікоў таксама апазіцыйных партый. І калі мы дамаўляемся, калі мы прымаем нейкае рашэнне на тое, што мы аб'ядноўваем сілы, тому што у нас зараз стаіць агульная вялікая пагроза інтэграцыі, да, і мы можам страціць нашу незалежнасць, то мне здаецца, што ў гэтым выпадку трэба, ну, як бы дамаўляцца, да, як мы гэта будзем рабіць. Вероніка, вам не здаецца некае лагічнае у вас несутыкненне? Калі вы супраць інтэграцыі, то Россия агрессор. Ну, у мяне няма ненавісці Причем да тут людзей. Я не ненависть? хочу казаць, Россия... Прабачьте, я задал палітычнае вам пытанне. Разумееце, нават не пытаю вас, чей Крым яшчэ. Ну, абавязкова дойдзем да гэтага пытання. А можа, не трэба? Але, ведаеце, Хорошее я тут пытанне. пачуў ад гаспадара Сіўчыка вельмі цікавую думку, што тыя людзі, якія зараз выходзяць пратэставаць супраць інтэграцыі з Расіяй, адзін з самых магутных ідэйных ідэалагічных рухавікоў, які выводзяць іх на плошчы, гэта і на вуліцы, гэта думка пра тое, што Расія агрэсар. І не только гэта, яны не забыліся пра запавет Каліновского, который чамусь таксама выклікаў там у людзей нейкую цікаўнасць, што ніколі не будзеце лепшай долі мой народзе, покуль маскаль на табой будзе. Прынамсі, вы сказалі вось менавіта так, да? Вероніка, а на вашу думку, якія ёсць альтэрнатывы
вось такому падыходу? Што яшчэ, акрамя думкі пра тое, што Расія агрэсар, можа зрушыць людзей да таго, каб выйсці пратэставаць супраць інтэграцыі? Ну, разумееце, вось Расія агрэсар, гэта вельмі моцны ідэалагічна зараджаны пасыл. Ён сапраўды, я тут згодны пагадзіцца са спадаром Сіўчыкам, ён штурхае людзей да пратэсту. Вот ваша прапанова ў гэтым накірунку, якой яна можа быць? Ну, я ад сябе зноў жа кажу пра тое, што я ставіла за каштоўнасць гэта незалежнасць нашай краіны, таму што шмат людзей, яны, ну, можа, не так актыўна, але яны для іх з'яўляецца каштоўнасцю незалежнасць нашай краіны. І аб'ядноўваць іх на гэтым меседжы, а не на меседжы аб тым, што трэба кагосьці ненавідзець. Чаму ненавідзець? Ну, таму што атрымліваецца ты так. Калі канстатацыя факта, што краіна, якая вядзе вайну, анексировала Крым, веде войну на Донбассе, веде войну в Сирии, в Венесуэле, в Ливии, является агрессором, где тут ненависть? Это констатация факта. Я тут крыху же краіна стану на бок Веронікі. Пробачте, и эта же краіна так зараз пагражает Беларусі. Усё ж такі, калі мы абстрактна размаўляем пра статус Расіі нейкі, то тут можна нейкія прыводзіць факты. Але калі мы размаўляем пра плакат «Расія дзярмо», то тут ужо... А чего вы размаўляеце пра этот плакат? Ну, можна задаць вам пытанне? Я вот так разумею, што вакол гэтага плаката на ўчорашняй сустрэчы зламалася найбольшая... Я наогул лічу, это полный маразм. Калі берется нейкі удзельнік пратэснай акцыі і пачынае праз луп разглядаць этот плакат. Але так і праяўляецца, вось пра што кажа Вероніка, так і праяўляецца ненавісць. Бо на плакаце не было напісана «Расія агрэсар». Гэтаму сапраўды можна падабраць нейкую факталогію. Як вы сказалі, Расія вядзе войны там, да? А вось даказаць вот фактамі, што Расія дзярмо, немагчыма. Гэта вельмі суб'ектыўная. Я ж прапанаваў адразу маладзёму блоку напісаць свой плакат «Расія не дзярмо». Вот и компромисс хороший. Это раз. А по-другое, разумеете, ствараць нейкія бюрократычныя яшчэ структуры, которые будуць у тых людзей, которые еще не боятся выйти на улицы Менска. Разумеете, мы живем в реальной Беларуси, где такие жесткие репрессии, где страх громадный. Больше того, вот то, что мы зараз с Вероникой размаўляем, так, ну, просто выкарысталі ее выступ для того, каб бахнуть зноў по площади. Потому что вот та дизуха, которая была надрукована на Радио Свободе, так, что Вероника выступала за единство силы, она абсолютно не отповедает. Размова идет, наоборот, об разбурении площади Калиновского. Потому что я еще раз скажу, Вероника может иметь любые свои погляды политичные, ради бога, так, идти не иметь их. Она нормальный человек, так. А лишь люди выходят именно потому, что есть небезпека от агрессора России. И они имеют на это право, и это треба подтримливать. Больше того, кожного есть свои политичные погляды. Я задам після питання, какие политичные погляды у спадарні Веронікі. Яна чула, что для меня, например, образа есть лукашенковская символика. И я не признаю ни в один референдум, который проводил Александр Лукашенко и его Конституция. Причем это позиция моя сапраўды з того момента, як былі проведены это незаконный референдум. И я маю право на эту позицию. А можна я тады вам пытанне задам? Тому што на нашай стрэчы йшла размова пра тое, каб заклікаць БРСМ і, напрыклад, Белую Русь. Да? То есть, ну, як бы аб'яднаць посілкі з імі. А кажыце, калі ласкаваць, калі ось, ну, ці пойдуць яны на... Конечно, не. Ну, конечно, не пойдуць. Ну, так, то есть, это зразумела. Ну, так ну, просто зноў жа... Это имитация бурной деятельности. Як спробы так всунуть от Лукашенко в стяг бедным националистам, больше нема больше активных людей. Ну, куча всяких, вот, пробачь, за 30 годов уже запрошали там и Лукашенко на переговоры на моей памяти, так, и этот БРСМ, и все, что хочешь. Никто никуда не прийде. И никаких червоно-зеленых стягов не будет, только коли некие просто наши, так, по своему придурству не почнут их... Ну, разумеете, люди наговорили, пробачьте по-белорусски это худшить, кашу с кашалот. Ну, вы же живете тут. Есть разные думки, потому что, когда вы заважили, я оппонировал и Павлу Северинцу, был абсолютно переконанный в том, что он не мает рацию, когда кажет, что там Лукашенко это... в той ці іншій формі підтримується. Ну, просто свою історію забувається. Другая кримінальна справа Павла Северинца, яна почалась так само не одразу. Спочатку, після референдума, який був так само сфальсифікований у 2004 году, люди тут гуляли, кольки хотели. До того моменту, так, поки на другий день пішли на адміністрацію. 2001 год, так само наогул ніяких розгонів не було. 2006 пам'ятаєте, розгон був тільки на 4-ті сутки.
В 10-м годзе унікальная сітуацыя, тому што ім удалось зрабіць правакацыю, типа захоп будынка железным по шклу. Это адзінае выключэнне. Чаму вот раней і цяпер так вот адбываюцца мірныя шэсці? Я паяснял просто, вот Вероніка это чула в наркамітеце, так, што проста злодзеям трэба, калі яны нейкія грошы крадуць, так? Таксама для гэтага час. Яны не могуць все рабіць, яны не могуць паказваць на весь свет картинку, што яны збіваюць мірнае население. Разумеете? Потому что по версии все повинны быть за. Там россияне дают науку, что такую дизуху Геббельса, так, что быть там 90% там с этот союз. Беларусь, что абсолютная хлусня. Вот. А у нас другая трагедия. Люди не разумеют, что все это серьезно. Ну, пасля акцый 7 і 8 якраз таки іншая дэзінфармацыя пайшла па расійскіх медыях пра тое, што ў Мінску бандэраўцы зараз ужо пачнуць танчыць на костках рускіх людзей, да, і вось гэтыя плакаты накшталт «Расія дзярмо», яны якраз таки яны, ну, даюць козыры як бы тым, хто То есть вы звязываете Бандеру, хто фабрыкуе такую дэзінфармацыю. Это уже зусім манипуляция. Это не мы звязваем, не, это там звязваюць по той бок. Можно я додам, коли ласка? Почекайте, Вероніка, одно только слово. Россию дерьмо и Бандеру все-таки объединать доско тяжковато. Там крыху про другое шло. Размова, коли вы читали российские СМИ, ну, что хотели захопить будинки и все іншае, больш серьезные речи, а не некий плакат, который девчина сама намалевала, имела мужность принести на площадь Калиновского. Але ўсё ж таки, вось 7 пунктам, я не ведаю, гэта афіцыйная рэзалюцыя, гэта неафіцыйная, я зноў жа грунтуюся. Не рэзалюцыя, да, вось тое, што ёсць у рэпартажы Радыё Свабода з гэтага схода, да. Запрасіць на акцыі за незалежнасць БРСМ, Беларусь ды іншыя прадзяржаўныя структуры. Вось, як сказала Вероніка, відавочна, што пад антырасійскія лозунгі гэтыя структуры не пойдуць ні ў якім разе, да? Тады і запрашаць іх не мае сэнсу, калі лозунгі застануцца антырасійскімі. Чаму тады ёсць такая выснова па выніках гэтага схода? Я не знаю, чаму напісал это журналіст. Там было як? Там, калі было 3 хвіліны, кожны што-то сваё гаварыў. Ніякіх галасавань не было. Ну, сказал Урбанович, что он запросит Белую Русь там и кагосьці. Але нічога для того, каб яны прыйшлі. Ну, па-першае, вельмі сумняваюсь, что на гэты заклік наогул кто-то откликнется, так? И чему Пелецкий вставил это в якости резолюции, это его проблемы. Больше того, он судовно чул, и Вероніка чула, и значит, мой спич наогул про червоно-зеленый стяг. После этого иметь наглость, так, вставить, что, дескать, приходите с червоно-зеленой символикой. Он так мою реплику, коли Ромашевский там что-то говорил, один из старшин, я ему порал взять червоно-зеленый стяг и идти на площадь, так? Самому, так? Угу. Это он вспоминал, что это мы дозволили нести лукашенковскую символику. Мы не забороняли, а лишь никаких дозволов так само не было. Это маразм, пробачьте. Я ніколи не допущу, как были какие-то бюрократичные структуры, которые никому не потребны, и как разбираясь в питания, которые на здоровый сенс не влазят. Так а як вы тады людзей аб'ядноўваць збіраецеся? У нас праблема ў іншым, у нас праблема не ў сімволікі, не ў сцягі зараз. Зараз праблема асноўная, гэта інтэграцыя з Расіяй. І мне здаецца, што все сілы трэба выкарыстоўваць на то, каб больш канструктыўна і больш прадуктыўна вырашаць гэтую праблему. Пытанне сцягаў, ідэнтычнасці, да, сімволікі, гэта важнае пытанне. Но гэта не самае істотнае пытанне зараз. І калі мы запрашаем людзей, гэта павінна быць прастора для ўсіх беларусаў. Во-першае, она ёсць. Но вы зараз вось кажаце зусім іншыя рэчы. Абсолютно не. Я кажу, пробачьте, давайте все-таки определимся, что мы кажем. Я еще раз подкреслю, что для абсолютной большинства тех людей, которые приходят на площадь Калиновского, Россия агрессор, Россия это зло, и Россия тут не повинна быть в любом варианте. Они сгодны воевать с Россией и будут воевать за Беларусь. Это право людей, пробачьте меня. Это не только моя позиция. Я ж людей бачу. Больше того, я звернул бы увагу, что абсолютная большинство – это молодые люди. Але, коли вы хотите принять червоно-зеленый стяг на площадь, я вам гарантую, что с вами ничего не здарится. И вы можете на вот микрофон пояснить, чему вы принесли свой червоно-зеленый стяг до нас, и что это означает. И поширайте таким чином себя, долучайтесь до руха. Я за. Слухайте, я сам асабіста, калі вы прыйдзеце з чырвона-зеленым сцягам. Чаму я павінна прыйсці з гэтым сцягам? І з другім сцягам. Тут павінна быць не я і не вы, Вероніка. Да, про то, что... Не, так, в принципе, вот как раз демократия полягае ў тым, каб не разбирать какой-то отдельно взятый плакат, одну отдельно взятую, а стварыць
умовы, і этой умовы заўсёды стварались на тых акцыях, которые я праводзіл, што кожная палітычная сіла мае права выступіць, кожны так чалавек мае права в межах здаровага сэнс і крымінального кодекса выказваць любыя лозунги. Ніякіх іншых абмежаванняў просто не может быть, прабачце меня, калі ласка, якія былі разумныя люди, не збірались на штабах. Бо это просто парушение, в тым ліку, правоў чалавека. І беларускі народ уже натерпелся от Лукашэнкі, каб яшчэ терпеть от того, какие плакаты правильные, какие неправильные, кто при этом что думает. Вось вы зноў все вяртаеце до гэтага плаката, навошта вы гэта робіце, тому что размова зараз ідзе про размова зараз трошки ідзе про другое. То есть вы кажаце про свабоду слова, да, што кожны можа казаць як хоча, но зноў жа акцыі супраць інтэграцыі, гэта акцыі супраць інтэграцыі, а не для прасоўвання нейкай российской повестки. Даже сваёй повесткі, да, сваёй партыйнай повесткі, да. Я тоже могу выйсці, да, і пачаць распавядаць про клімат, напрыклад, на акцыі про, ну это моя повестка, ну дакладна. Ну гэта ж нелогічна. Я профессиональный эколог, тому мы можем на эту тему поговорить. Нет, ну слухайте, мы зараз не так... Нет. Чему нормальная тема. Так, але я не могу зразумець, что вы хочете сказать. Я хочу казаць про то, что асноўны месседж, які павінен ісці на акцыях, гэта про інтэграцыю, чтобы люди, потому что былі нават даже выпадки, калі люди стояли и яны не разумелі увогуле, что адбываецца, навошта яны, ну типа про что. Вероника, прабачьте, я не могу зразумець вашу палітычную конструкцию. Вот, что вы хотите все сказать? Незалежность для меня каштоўнасць. Я за незалежность. Яким чынам, так и кто тады Россия, так, калі она не агрессор для вас? Причым тут гэта? Мы кажем про тое, что ось ну, про политику слухайте, Северынец, да, написал сёння или учора про тое, что дэмакратычныя апозіцыйныя партыі, да, і грамадзянскія ініцыятывы сабраліся, аб'ядналіся, каб вось, ну, працаваць з гэтай праблемай, рабіць гэтую акцыю. Аб'ядналіся, вырашылі што-то. Но, прабачце, калі ішлі прапановы ад моладзевага блоку, асабіста ад мяне, іх выслухалі, казалі... Прабачце, а былі прапановы? Мне здаецца, у нас размова прыкладна такая, як зараз з вами. Я прошу вам пояснить мне палітычную позицию, а мне рассказывайте, что Россия не краіна-агрессор. Так кто Россия тады? Статус России не будем больше обмярковывать. Не, это политика, пробачьте. Это краина, которая погрожает белорусскому народу. Вероніка. Якая может довести так до Третьей сусветной войны. Вось сапраўды, якія у вас былі прапановы? Давайте по прапановам. Мне здаецца, што мы б зараз усе іх паслухалі, і ўсім цікава, да? Таму што, в прынцыпе, рэакцыя гаспадара Северынца, яна якраз была на нейкія ваши прапановы. Што вы прапаноўвалі? Гэта была нейкая альтэрнатыва таму фармату акцый, які праходзіць зараз, якія праходзілі 7 і 8, напрыклад. Які фармат, якія прапановы вы выказвалі? Слухайце, ну там насамрэч же было шмат прапаноў, якія тычацца таксама і каардынацыі саміх акцый, і як, ну, ствараць для людзей бяспечную пляцоўку і клапаціцца аб людзей, якія прыходзяць на гэтыя акцыі, не казаць пра тое, што небяспечна гэта бяспечна, кажам так, да. І наша адна... Ну, гэта істотна. Я маўчу. Не, слухайце, ну я ж маўчу. Кончу добра. Можна, калі ласка? Дякую. Вось. І наш асноўны месседж быў пра тое, што зараз вось тыя людзі, якія прыходзяць на плошчу, гэта адны і тыя ж людзі. Для таго, каб прыцягнуць увагу іншых людзей, трэба, ну, трошачкі пашырыць, да, то есть, ну, нейкую увогуле разуменне, навошта гэта. То есть, потому что атрымліваецца так, што калі чалавек іншых поглядаў і прыходзіць на плошчу зараз, то ён як бы падтрымлівае нейкія вось погляды зараз наконт нацыяналізму, што ён адразу там БНФ і яшчэ і гэтак далей. Но гэта павінна быць прастора для ўсіх людзей. Гэта, ну, усе людзі, гэта праблема ўсіх беларусаў, гэта праблема нацыі, пра тое, што ў нас стаіць такая пагроза. Ніхто не кажа пра то, што цэнзурыць людзей, ніхто не кажа, ну, якія прыходзяць на акцыі, но падаваць саму акцыю, да, прасоўваць яе як акцыю для ўсіх беларусаў. Гаспадар Вячеслав, я сфармулюю пытанне. Нет, секунду, я адкажу на пытанне, я таксама разумею, калі мне што-то гаворыць. Нават калі там некаторыя фармулёўкі не зусім дакладныя. Конечно, таксама давно слушна сказано, что я уже стары, я хочу на змену пайсці, так. Вось, значыць, шановная Вероніка, акрамя нацыяналістаў, во всех гэтых акцыях прымаюць удзел лібералы, сацыял-дэмакраты,
разумееце. Але ж я вельмі здзіўлюся, што вашу пазіцыю, што Россия не агрессор, падтрымает хоть одна партия. Я думаю, что все эти краіны, всех этой партии таксама цудоўна бачыць рэчаіснасць. Нацыяналізм тут ні пры чым. Нацыяналізм это таксама і светапоглядная рэч, а яшчэ размова ідзе не пра Россию агрэсара на ці не, пра іншыя рэчы. Разумееце? Вы класна сказалі, што тыя людзі, якія зараз выходзяць на пратэсныя акцыі, яны гатовы ісці ваяваць з Расіяй. Так. І мне здаецца, што гэта і ёсць адказ на пытанне, чаму іх так мала зараз на пратэсных акцыях. Их мало, потому что няма информации. Их Раз. мало. И другое, то, что люди еще не верят, что это все серьезно. Іх мала таму, што менавіта ваяваць з Расіяй гатовая вельмі не шмат людзей, як на мою думку. Я не ведаю, гатовая ваяваць з Расіяй ці не гатова ваяваць, у якіх абставінах я буду з ёй ваяваць, у якіх не буду. Да? Вось гаворка пра тое, мне здаецца, каб пашырыць фармат акцый, каб пашырыць іх ідэалагічны напаўненне, да, іх, выйсці за межы вось гэтага гатовы ваяваць. Да? І вось тут якраз ідзе вось гэта... Я не думаю, что девчонка, которая написала этот преснопамятный плакат «Россия – это дерьмо, готова воевать». И она отстаивает, как и все те, кто выходит, спокуль, мирными методами. Но я хотел бы все-таки добиться самого головного отказа на палітычнае пытанне. Что такое Россия, калі она не агрессор? Калі этого отказа нема, то вельмі цяжко говорить об том, что можно объединять какие-то позиции. Разумеете, объединять позиции можно, калі вот есть человек, так, который кажет четко так. Вот Россия агрессор. Это, в принципе, позиция всех тех, кто выходит на площадь Калиновского. Слушайте, коли казалось, что... Коли это не агрессор, это так само повинны быть какие-то словы, которые повинны поширяться к людям. Вы в чем помыляетесь? Самые массовые акции в Беларуси были завсёды. Именно это оборона незалежности. В чем трагедия зараз? Потому что убаюкали людей в Беларуси ще спить. Вельмі шмат дезінфармацыі, вот тым ліку по паседжанню, который мы зараз з вами разбираем, так? Вось. І люди, яны ж нормальные беларусы, яны думают, ну як можно эту незалежность продать нават Лукашенко? Яны до этого часу просто не бачат небяспеки. Вот это основная проблема, а не в тым, якімі словамі охарактеризовать Россию. Это страшная империя зла. И я особисто зраблю все, каб змагацца гэтай страшной империи зло. И митинги тут ни при чем. Это моя особистая позиция. Я маю на это право. Вероніка, ви нешта хотели сказать? Я могу. Так, ну, я хотела просто казаць про тое, што вось пра маю нейкую пазіцыю, да, палітычную. Вось вы просто хочаце, каб я вам сказала, што Расія агрэсар. Чым вам не падабаецца фармуліроўка, то, што Расія вядзе агрэсіўную палітыку? Просто казаць Расія агрэсар, гэта зноў абагульняюць неяк... То есть, калі баевікі Гіркіна вскрывают живот депутату Горловского горсовета Владимира Рыбака, это агрессивная политика, а не агрессия. Правильно, Вероника? Ну, мы зараз скажем про Беларусь, в принципе. Пробачьте, это было зусім недавно. Вы это можете прочитать в газетах. Вот, ну, правда, уже, здаецца, докачусь до пытання, чей Крым. Агрэсіўная палітыка. Вось все ж таки вакол гэтай фармулёўкі можна, на мою думку, аб'яднаць нашмат больш людзей, з ёй пагодзіцца нашмат больш людзей, чым з крыху больш крытычнай фармулёўкай «Россия агрэсар». Вот что классно в палітыцы, аб'ядноўваеце. Да. Я ж не супраць. Ну, калі вы это бачыце, паспрабуйце аб'яднаць. Мяркуючы па тым, чым скончылася ўчорашняя нарада, ёсць сілы... Нет, так я боюсь, что вы людей, которые захотят под такими двухсенсовными формулёўками, которые не до конца зразумелы, вот мне як палітолагу уже, так, людей аб'яднаць. Прабачьте, это не ёсць нейкая, кто что хочет, то и говорить. Паліталогія таксама наука. Палітыка это і ёсць мастацтва фармулёвак, як мне здаецца. Это мастацтва сказаць людзям тое, што яны хочуць пачуць, тое, з чым яны пагодзяцца. Вось. И тут якраз логично дзеянне лукашэнкаўскага режима, который последовно там забороняет слово «москаль», разумеете? Вот. Меня там судят за то, что выказывание на митинге так Хутин Пуйло заявляется у нас уже нецензурной бранью, разумеете, оказывается. И так далее и тому подобное. Ну, мне здаецца, логика... Такі суд мусіце выиграть. Это... Нет, я его проиграл, причем проиграл во всех инстанциях, вот, не глядя на то, что были прямые трансляции, я только вернулся тогда в Беларусь за Меши, так? Вы же в Беларуси живете, який тут суд? На великий жаль, так, белорусы позбавлены правовой свободы с листопада 96 года, что абсолютно обтяжаривает любые уличные акции.
І вось з чым я бы падтрымаў Вераніку, ім же здаецца, яны маюць на это права, яны маладыя, што вот яны, которые там уже старыя, так, хай ідуць на пакой, яны неправільна робяць. Вот Вераніка, поверьте мне на слово, я б наогул бы не рабіў, калі была б моладзь, якая здольна была гэта бы зрабіць. Чаму? Таму што на вялікі жаль, таксама, што прыносіць свой ўзрост, это досвед. І сапраўды ты просто ведаеш, як себя будут поводить и силовые структуры. И поверьте мне, у меня были не самые лепшие хвилины, когда мы были каля российской амбассады. И поверьте, что я за себя абсолютно не хвалююсь. Вераніка, моладзевы блок правёў падчас парламенцкай кампаніі шмат цікавых акцый. Я магу прыгадаць, напрыклад, абстрыганне паловы галавы хлопцу, які ішоў на выбары з антыармейскай кампаніі. Магу прывесці адну з апошніх акцый з вельмі крэатыўнымі плакатамі. Але тут, на маю думку, ёсць нюанс. Вы заклікалі іншых удзельнікаў такіх акцый, выключна як гледачоў, а не як удзельнікаў. Вось моладзевы блок гэта некалькі чалавек, якія робяць такія класныя тэатралізаваныя пастаноўкі пакуль што, перформансы фактычна вулічныя. Яны крутыя, яны даюць класную карцінку нам, журналістам, але нейкіх ідэяў, якія б аб'ядноўвалі шмат удзельнікаў, акрамя вашых прыхільнікаў, вось, якія ўваходзяць у гэты блок. Я, напрыклад, не пачуў, што магло б быць з такімі ідэямі? Як вы б аб'ядноўвалі людзей, вакол якіх ідэй, што магло б быць альтэрнатывай вось гэтай агрэсіі ў дачыненні да Расіі? Ну, я ўжо казала пра тое, што гэта ставіць каштоўнасцю незалежнасць Беларусі, да. І, пачакайце, проста... про ось гэты акцыі, які ладзіў моладзевы блок, там тады як бы, Даніла был, да, кандыдат ад партыі зялёных, я, была яго давернай асобай, мы тады ладзілі іншыя тады пікеты, іншыя акцыі, то есть, вось з гэтых акцый, пра які вы зараз кажаце, я адносін ніякіх не мею. Так, да. То, што запомніў, то і Да. трансляцыя. Але былі натуральна іншыя. Яны былі, так. Просто я увогуле не разумею, ваше пытанне ў чым-то, што якія альтэрнатывы, якія месседжы, што просто вельмі людзей. Мне цікава, як журналісту, як чалавеку, перад якім, у прынцыпе, у непрацоўны час стаіць выбар. Выйсці на гэтую акцыю ці не выйсці. Дзеля чаго я мушу там з'явіцца, да? Вось ідэя незалежнасці, яна чым добрая і чым дрэнная. Яна добрая тым, што яна вельмі правільная. Беларусь суверэнная незалежная краіна. З гэтым пагодзяцца, я не ведаю, 80-90% людзей, якія тут жывуць. Але, мы пагодзімся, але чаму мы мусім зараз выходзіць? Беларусь не страчвае незалежнасць, мы не ведаем, што там у тых дарожных картах, да? Вось. То бок, у большасці, мне здаецца, з гэтых 90% нема ўпэўненасці ў тым, што ўжо зараз трэба гэтую незалежнасць бараніць. Такая гэта абстрактная ідэя, да? Вось ёсць прапанова даволі кансерватыўная ад, скажем так, класічнай апазіцыі праводзіць дэманстрацыі пад антырасійскімі лозунгамі. Гэта, як вы верна сцвярджаеце, не падабаецца вельмі вялікай колькасцю людзей, не заангажаваных настолькі глыбока ў палітычную барацьбу. Але якую альтэрнатыву мы ім можам настолькі ж моцную даць. Вось такой альтэрнатывай былі, напрыклад, сацыяльныя пратэсты ў 2017 годзе. Адна з вось, што мы не згадалі, да? Гэта антыдармаедскія маршы, якія былі вельмі шматлюднымі па беларускіх мерках і якія былі, дарэчы, брутальна разагнаныя. Але што мы можам зараз у сітуацыі, калі сацыяльная павестка не стаіць зараз, да? Вось, калі ёсць інтэграцыйнае гэтае пытанне, што мы... справа ў тым, што... Я Веранікі задаваў пытанне, але ладно. Я абачаюся, конечно. Давайте спачатку дадзім. Да, Вераніка. Так, я ўжо казала пра тое, што мы хацім ставіць каштоўнасць незалежнасці нашай краіны у павестку галоўным, каб гэта быў нейкі пазітыўны месседж для людзей, каб гэта не была, зноў жа, агрэсія нейкая, да? Каб людзі бачылі штосьці пазітыўнае, таму што гэтага не хапае вельмі моцна людзям. Выснова такая, патрэбен пазітыўны месседж, да. Так. Позитивный месседж, он и есть.
это якраз жыве Беларусь, Беларусь перед усім, это абсолютно позитивный месседж. Я вельмі прашу тых, хто меня чуе, прыняць удзел 20 снежня о 18 гадзіне в акции на площади Калиновского, потому что те дорожные карты, всю информацию, которую мы маем, это сапраўды небяспека Беларуси при любом раскладах, потому что пустых папер с имперской Москвой не бывает. И цалкам магчыма, что мы напередадні просто страшных падзей. Тому адзінае, што я спадзяюсь можа адмабілізаваць беларусаў, это барацьба за нашу краіну. Я запрашаю вас на мирную акцию, якая будет о 18 гадзіне 20 снежня. Вероніка, якую альтэрнатыву гэтай акцыі вы, магчыма, можете прапанаваць? Ну вось 7 снежня, так, напрыклад, быў жывы ланцуг, і мне здаецца, гэта вельмі цудоўная альтэрнатыва. Ну, не толькі не як альтэрнатыва, а ўвогуле як яшчэ фармат акцый правядзення, да, палітычных, тому што гэта пра тое, што аб'яднае людзей, гэта пра тое, што нясе нейкі пазітыўны месседж да людзей, і людзі хочуць далучацца да такіх акций, да. Но все-таки там у людей было значно меньше, чем на той же площади Калиновского. Больше того, что вельмі кепска, когда призначаются разноплановые акции в один и тот же час. Что с ланцуга где-то больше 50%, кто там удельничали, просто на площадь не пошли, потому что тут проблема не в самих акциях, а в том, что есть ГБшные режимы репрессии. И люди, когда кудысьці приходят, они думают, что они выконали свой обовязок громадянский, и далее уже просто не долучаются. Тому я не знаю, я не супраць ланцугов, потому что эти ланцуги были, и акции хлопания было, как вы ведаете, пошук был розный, и молодь робила новых формаў. Але, ну это ж не меняет так само репрессивную машину режима, на великий жаль, который от нас не залежит. Тому я все-таки бы так вельмі просил бы Веронику и інших вельмі шановных мною молодых политиков, дзеячоў все-таки 20 числа не робить ланцугов, давайте в другой день его зробим. Я сам туды приду, так, потому что все-таки дата, место вызначена, и все-таки треба в одно место и на одну дату запрашаць людей. Слухайте, вось вы казалі про тое, што людзі, які стаялі ў ланцугу, яны потым не пайшлі да акцыі, да, на плошчу. Но просто, ну, по рэакцыі ў сацыяльных сетках яны просто не згодныя з тымі месседжамі, якімі вы транслюеце. Яны згодныя з тым, што яны згодныя з тым. А вы ведаеце, што наогул... Пачакайце, я не калі ласка. Яны згодныя з тым, што трэба абараняць незалежнасць краіны, яны супраць інтэграцыі, но тыя месседжы, якія транслююцца на плошчы, яны з імі не згодныя. І наша прапанова была пра тое, каб гэты, ну, быў нейкі зразумелы адзіны месседж ад усіх. То які ён? Это раз. По-другому, вы знаете, что есть ольгинские тролли в соцсетках, которые работают, как раз не покладая рук вот тым накірунку, про который вы зараз не рассказываете. Вельмі серьезно. Еще раз повторюсь, так, я за любую инициативу молодых. Я абсолютно за незалежность. Я не разумею, чему для вас Россия в этой ситуации не країна-агрессор. Ну, я много чего не могу разуметь. Ну, я ж не все повинен разуметь. Ну что ж, сябры, давайте не будем вот, але давайте вертаться до позитива. Я вот просто прошу, так, ту молодь, которая болеет за незалежность, так, можете со мной не погоджаться, ради Бога. Вольный микрофон будь. Приходите на площадь Калиновского, так, и выказывайте свои идеи, кажите то, что вы адчуваете, так. Нас, сапраўды, павінна аб'ядноўваць Беларусь. Як я разумею, это Беларусь под белым стягом, я так само спадзяюсь. Сябры, я кажу зараз конкретно про гаспадарню Вероніку. На гэтым, я думаю, мы скончым нашу сённяшнюю дыскусію. Мы, ў прынцыпе, пачулі дзве прапановы, два пункта гледжання. Адзін з боку спадара Вячеслава Сіўчыка больш радыкальны, і больш, я бы сказал, класічныя. Другі з боку моладзевай актывісткі і сяброўкі партыі «Зелёная» Веронікі Яновіч менш радыкальны, да, і гэта ланцуг. Хочу заўважыць, канешне, што падчас ланцуга ў людзей занятыя рукі, яны не могуць трымаць антырасійскіх плакатаў, гэта вельмі цікава. Чым? Там сцягі нават. Вось. І гэтыя дзве альтэрнатывы мы пачулі, і гэта добра. На жаль, не атрымалася дамовіцца. Гэта, у прынцыпе, з іншага боку. Вы запрасілі, Вероніка запрасіла. Людзі могуць цяпер рабіць свой выбор. Вероніка, я запрасіл конкретно. Яшчэ нема, відаць. Зараз нет. Нема, але есть просто прапанова ланцуга. Я думаю, што мы пачуем дэталі ў нейкую бліжэйшую будучыню. Так, да. Дамаўляцца гэта працэс доўгі. Зараз гэты эфір мы скончым. Дзякуй вялікі, Вероніка і Вячеслав, што прыйшлі ў студыю Еўрарадыё. Вам дзякуй. Вам дзякуй, да.
Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся.